Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восім. Добрий вечір, сябри. Долучайтеся до наших практикувань. Привітання, сябри. Феечка, а як нашу зарадку назвати? Зарадка ж тільки ранішня буває. Зусім ні. Є зарадка ранішня, передобеденная і вечерняя. А у нас колыханочная. Правильно, скоки на одной ноге. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Ой, Топ, остановися, побач. У нас такая зарадка веселая. Ви займайтеся, а я тут посяджу. А чому ти не жадаєш з нами фізкультурою займатися? Чи ти вже займався без нас? Ой, стомився. Добре. Раз, два, три, чотири. Раз. Нічого я не стомився. Я просто заблитався. Де заблитався? У чим? Ми тобі допоможемо. Ти тільки скажи, у чим заблитався? У лапах. У гетих? Что вы робите? Отпустите! Зараз одорвете! Папа, мы не отрываем твои лапы, а распутываем. Сам же казав, що Все заблитався. правильно. С самого ранку мои лапы виноватые. Рассказывай подробязно, Топочка. Ну, я як з ложка злез, не тая лапа одразу до подлогу устала. Треба направо становиться, а я на левую устал. А з чого ти так вирішив? А з того, що все наперекосяк пошло. Ой, до горы ногами. Во-во, миновито так. За что б я не взялся, все з лап почало валиться. Ай-яй-яй. Ніщо собі. Да і сам я спотикатися почав. Може, нечто з твоїми лапами здарилося? Нічого з ними не здарилося. Просто я не з той почав істи сьогодні. Топа, а давай розбиратися. Давай. Ти раніцей з ложка з якої ноги встав? З гетой або з гетой? А? З гетой Феечка, або з гетой? почекайте. Покажите я ще раз. Нічого не можу зрозуміти, а де у вас лево, а де право? Да все правильно, тому що ти зараз глядиш на феечку бицем у люстерку. Так. Ой, і наші глядачі так само глядять на нас, бицем у люстерка. Ми ж сядім насупроть. Топа, а може, коли ти прочнувся, ти поглядів на себе у люстерка, і тобі подалося, що ти устав з лівої лапи, а на самої справі ускочив з правої? Ой, не-не-не-не-не-не. Я докладно з левой устав, тому що одразу спотикатися почав, а потім з лап усьо почало валитися. Топочка, левая лапа тут ні при чим. А що тоді при чим? Прачнуся, зроби невелику зарадку. Потягнися, покрути ногами, руками, нахилися. А почекайте, Феечка, а з левой чи з правої лапи починать? Нема ніякої розниці. Головне трошечки потренуватися. А потім таку ж зарадку можна зробити і удень, і навіть увечері. А що? Треба поспробувати. Потягуватися да розмахувати лапами я вельми люблю. І після таких практикувань ти вже не будеш спотикатися. Я чую, що твої лапи моцні, і з них нічого не валиться. Так, а коли ти вчора спать поздно лег і не виспався, тоді й вставати не захочеться. Правильно, і лапи будуть подкошуватися. Да, это все про мене. Ад гэтага настрой яшчэ той будзе. Докладнее яго зусім не буде. А коли настрою нема, нічого не атрымліваецца і само з лап валіцца. Ось бачиш, так што справа тут зусім не ў левай ці правай назе ці лапе, а ў настроі. А каб быў добры настрой, да любая справа добра ладзілася, дапаможа вясёлая разминка. Так, толькі раніца яна можа быць хуткай. А увечары? А ўвечары трэба супакойвацца, не гаварыць гучна, і зарадка павінна быць спакойнай, калыханачнай. А калі ў цябе будзе добры настрой, няма ніякай розніцы, як з ложкі
цяжка ўставаць. Лепш ускокаваць адразу на дзве лапы. Тады не трэба ўспамінаць, дзе лева, а дзе права. Дзе лева і права трэба памятаць, калі ты дарогу пераходзіш. Тут блытацца нельга. Калі няма светлафора, на пешаходным пераходзе трэба паглядзець налева, а потым направа. І на іншыя прыметы не трэба звяртаць увагі. Не, на адну трэба. На якую? А на такую, што ў кожнай калыханцы нас, гледачоў, чакае цікавы мультфільм, пасля якога настрой стане яшчэ лепшым. Так давайте зараз жа яго і паглядзім. Папа, ты дзе будзеш сядзець злева ці справа? Ну а зараз самы час мыць тварыкі, чысціць зубкі і класціся спаць. Узбіваем подушачкі і кладземся у ложачкі. Глядзець самыя цікавыя сны. Добрай ночы, сябры. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.